Цікавы пачатак, не? Вітаночки, шановныя. Так, гэта у нас Far Cry 4, раптам хто не заўважыў. Так, добрая раніца вам. Мы сёння фіналім сюжэт. Наколькі я разумею, гэта будзе фінал, таму што ў нас ужо ўсё зроблена, што мусіць было зроблена, то мы зрабілі. Да яшчэ іх паглядзіце толькі на мінулым стрымы, якую пуколку мне параіў Лёха ўзяць. А ну выходзь. Ух, цемрава. Ноч пачынаецца. Вось, гэта ў нас нешта старое. Я толькі каліматар паставіў на яго. Але выглядае яно, паглядзіце, божухна. Я адчуваю сябе як Рэмба у свае лепшыя гады. Так, давайте паглядзім у нас на мапу, што ў нас адбываецца. Агулам, як вы бачыце, мы знаходзімся тут, гэта непадалёк ад Лонгінуса, гэтага чорта цёмнаскурага, які гандлюе зброю у нас. Тут у нас сюжэт, які мусіць быць апошнімі місіямі, дарэчы. Калі раптам у нас увесь сюжэт, а гэта вось зрабіць ягоныя задачы, адпаведна, калі не будзе іншых нейкіх там Сабала, Аміты, сяброў прыдуркаў, якія наркатой мяне шпігаюць, мяне ў сэнсе персанажа гульні, то мы яшчэ зробім вось гэтую, напрыклад, Багхадур. Вось яшчэ ёсць гэтая, ну, карацей, неяк правабім час, каб было ўжо да канца. Ну, вось. 4 крэпасці, якія можна будзе ўзяць ды перамагчы ВРВ. Вітанкі. Вось, глядзіце, мы тут прапампаваныя амаль на ўсю. Што засталося? Вось гэта я не знайшоў, дзе гэтая buy one upgrade for the Gale Homestead. Што? Каму? Чаго? І арэну я не знайшоў на мапе. Дзе яна там на мапе ё? Але рэбер. Затое ўсё астатняе ўсё ёсць. Нават я амаль што ўсе скончыў місіі, якія тычныя нашага рыштунку. А менавіта вось па крафцінгу, бачыце, у нас засталося толькі гэтае. Апошняе. Вось мусіць быць недзе на мапе гэтая вось галава слоніка. Я яе не знайшоў. Вось, но недзе яна тут ёсць. Мабыць, яна з'явіцца крыху пазней. Так, у нас паветраная трывога, магчымая атака дроў. Я хуячу мацоўню, як майся, ніхуя сабе ў цябе дзень пачаўся. Гэта раптам што, шановныя гледачы, якія не ведаюць, ВРВ у нас жыве ў Вільні. Ой, блядь, я так разумею, гэта зноўку вусаты запускае паветраныя шары, праўда, кулі гэтыя. Вось, у ваш бок. Гаўно паскуднае, што я магу сказаць. Псуе ўсё і ўсім. Так, ну што, хадзем. Нам туды, пойдзем пешкі. Ой, пойдзем пешкі. Зараз я кляснуся сракаю сваёю. Ось так. Чалік. Hello. Так, давай я тебе продам. Quick sell. Хутчэй за ўсё, маскавіты дрон нейкі зарэбалі. Яшчэ гэтая, магчыма, сапраўды так. Вось, так што, як бачыце, гульню мы амаль прайшлі. Літаральна засталося пару крокаў зрабіць, таму мы іх і зробім сёння. Як вам пукалка, дарэчы, зараз пакажу, як яна. Ух, проста касарка. Дик. Курва дик. А чаму ты слухаў, ця што сёння выходна ВРВ, ці як ты гэта мацоўню зранку, ты звычайна ж увечары хадзіў? Можа, у цябе вакацыі? Ты нейкі на тыдзень, можа, нейкі збег? Таму што я вось у чэрвені збіраюся на вакацыі збегчы на тыдзень. Тыдзень не будзе стрымоў. Чаму чалік там ляжыць? Але ён блішчыць, там штосьці ёсць у яго бліскучае.
Mask. This is the mask. Блядь. Аджай, ты что? Ошалел? Так, тут мы дома, тут яшчэ штосьці будем. Але такія дробязі. Так, я ж за 11 працую, а я не памятаю штосьці. Мне выскочила з головы, что ты за 11 працуеш. Дзіўна, што я забыўся на гэта. Ці ты не казаў ніколі, ці я забыўся проста. То я зразумеў, то бок ты троху краху змяніў свой графік працоўны. Я раз сабе гаспадарка ў гэтага чорнага. Мядзведзі, алені, свінні. Во жыве. Ну давай. Пагнали, як кажуць. Ты забыўся? Ну так, хутчэй за ўсё. Давай, я і думаю, вожух на кого дослать. І ти тут. Та ну, якого бога? Find him, follow him, get the diamonds and bring him back. From the mouth of babes. You have all day strength to still the enemy and become the Avenger. Гранатомет і кілтер... А, РГД, я зрозумів. God does not always come in the form of chapter and verse. Where did you go? Я на медведя пошел полевать. С гран... Дремерли танки. Дремерли таночки, так. Что, черти? Бачили, як хутенько, хлоп-хлоп, готове. Хельп, хельп, хельп. Едем потиху на кропочку. Воу! Так, я ось еду ніяку. Прямо. А це я правильно роблю. Ну так, правильно, слухайте, ми тут уже побач. Мужик, у меня так есть права, не поверишь, але есть. Все, сядаем на геликоптер. А ты что, не бачиш, як я беспечно рухаюся по мясцовости такой? Stay undetected. О, нарешті, раніця. То неяк темно було мені. Хто? Де? А. Ну все. Треба... Я думаю, чого це він мене зауважив, а виявляється, що це по сюжеті у нас. Где ты? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Я навіть не ведав, що тут такі хлопці є серйозні.
Так, хто там застався? Я так разумею, цяжкі. Гэта не надта добрая зброя. Я чамусьці згубіў сваю гэту БМГ. Та нарешті. Шалець які, бляха. Так, а гэта не БМГ? Не, ці БМГ. Чакай. Потому што я набыў гэта... Во, яно. Яно. Так, ты ў Паляндзе жывеш, Верва? У Вільні. Адчыняем дзверы. Я, дарэчы, знаходзіў яшчэ некалькі бункераў. Шалець. Бляха, іх аж на 5 штук. Пацуков гоняю просто. Я вже потрапив нарешті. Усьо? Перемог? Все, бриллиантики взяли. Диамантики на кишеньку поклали. Во. Ля, нас устракать будут что на выезде? Так, у меня раптом что 5 гранаток. Упс. Так, ну давай тебе. Где он тут? А нормальово його броня, не? 5 гранат витравлювати у лобешник. Так, почекайте, тут тільки потрібно мені знести куфар, який мусить бути недзе тут. А, ось він. Оп, полетели отсюда. Так, пойду Ральфу розповіду. Чекай, бачу в новинах, що вверх по бункера сядеть. Нічого собі. Ошалеть. Настільки все серйозно.
Дык, высокая цана, кажа. Ці высокія кошты. Тут трэба ведаць. Так, адзінае, што мне не падабаецца ў гэтым усім, што я гранат страціў вельмі шмат, і зараз я нібы пусты. Не біць ту апсіну. Так, Ван Войш скажа знову, што це українські братні ядерно помиліся і залетели, як тільки заправда, що це болото прилетіло, то буде по інформаційному полю. Ну, все може бути. Тут головне, каб яшчэ панікі не было сярод насельніцтва. Менавіта гэта, мне падаецца, і можа быць прычынай паціху патроху гэтымі дронамі закидваць адзіночнымі, каб пасеяць паніку. Так, усё, элькі нема, больш ніякіх літараў нема, то бок у нас засталіся толькі сюжэтныя місіі, правда? Нібы так. Паляцелі. Кватэры патаннеюць. Ну так, ёсць у гэтым штосьці. А, я ж, дарэчы, выканаў гэтыя задачы, якія тычыліся габелену. Памятаеце, мы там у наркотрыпах былі, у Шангрыла ляталі. Карацей, бязглуздая серыя задач, я ўвогуле не зразумеў, хто іх палюбіць, як. Ось, але ўжо як ёсць. Яны прыдумалі, я зрабіў. Так, а дзе тут скрыначка гэтая? Мабыць, яна тут пячора нейкая будзе. Так, тут штосьці. Так, адну знайшоў, а другая недзе ўнутры. Так ці не? Не зразумела. Hey, Badra. Hi. Це називається «Да парогова воєнної дії». Так, коли ти гібридом кошмариш свого противника, ну так кошмариш, щоб його не було бажання відповідати. Ну, сьогодні 3, праз месяц уже 30. Пакуль будуть жаваць соплі кіраўніцтва краіны і саць, каб што рабіць супраць РФ. Ну, як мінімум, можна відповідати, дає можливість. Наприклад, судоходство перекрито Балтиці, каб менш виёбувались болотне. Мусіць зрабіць. Мусіць зрабіць. Тут у любым выпадку, мне падаецца, формула застаецца абсалютна тая ж. Ты можаш нешта ігнараваць, але па сутнасці не крытычныя рэчы. І пры гэтым максімальна эфектыўна рыхтавацца да адказу, да абароны. What do you want to do? I want to free Kirat, but I can't choose on my own. Amita and Sabal will never agree, so this leaves you, RJ. You've made a difference here. The Golden Path will listen to you. But you have to understand that whoever you back at Jalandu will become the unquestioned leader of the Golden Path. And once Pagan is defeated, they will control Kirat as well. Okay. I think I know what I have to do. Thank you. Чаму яна такая разумная, братра, гэта? Яна ж малая зусім. Ейная маці шалёная, мяснік натуральны. А дачка ля, паглядзіце, разважае. Wisdom, number 6. Божах, ну да што там дзеецца такое?
Яшчэ хтосьці быў жывы, не? З чырвоненькіх. Што ён збірае? А, я за всё, птушка. Так, Аміта альбо Сабал. Ну што, мы ідзем да Сабала. Аміта, ты занадта непрыемная жанчына. Выбачаюся. Не, у сэнсе цыцкі мае, але ж... Sabal. I hear Amita's ready to move on Jalendo. Собирается спалить храм Джаленду? Навошта? Скуль ты ведаеш, як гэта? Bitch! It's bad enough having Pagan destroying everything. Now she wants to do his job for him. I'm done with her. З мяне досць. I can't tell you. Не перадаць, як Джаленда важны для Кірата і для Магана. Ён бы табою ганарыўся. We're taking the temple. Абаронім храм, We're uniting. ачысцім Пхадру, аб'яднаем народ. Спаліць храм, навошта? Так, нам туды. Secure Jalendo Temple. Паляцелі. Паляцелі. О, слухайце, упершыню, мабыць, у нас не знік транспарт, на якім мы прыехалі. Так, на нейкім выспе. Ajay, it's Sabal. Yuma and Pagan have been robbing Kirak for years and hoarding our relics at Jalendo. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. The army Поглядіться, що там. to our people, so take care of their boats before you attack. Make sure not... Ajay, the guards know you're there. They've triggered the timer. Та я бачу, што яны заўважылі ўжо мяне. Нейкае гаўно снайперска там сядзіць. Так. Выходзім. Вось каб ведаць яшчэ, хто гэта быў, і дзе ён стаіць. Калі атакаваць, то трэба выходзіць вось тут, на сходы. Ой, зноўку я, дарэчы, без набояў. Гэта будзе кепска. Jalendo Temple. 3000 метраў над паверхняю мора. Бачылі, як яго затрыгіла? Там ще справа був чоловік. І у нас 2 хвилини тільки. У нас тільки 2 хвилини. А ведаеце што? А я зрабіў памылку, трэба было падляцець і на парашуце злезці. Тут 2 бомбы. Так, каб ножом кинуть, мне падаецца. Валера, што ты глядзіш у гэты бок?
Валера, бомба недзе тут за сцяною. Та ёб твою мать. RJ, the guards know you're there. They've triggered the timer on the bomb. Ідзе бомба. Дайте знести бомбу. Валера, ясная. Питання. Де... Тиши, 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 Аджай. Под землей? Так, есть подземелье. Дзе гэтае гаўно? Sabal, I've defused all the bombs. Так. Усё. Трэба толькі вызваліць тэрыторыю. Гэта ўжо прасцей. Are you afraid, darling? Hiding like a little girl? We need to find him right now! Sabal, it's done. Good work, but I've got some bad news for you. My spotters tell me that enemy reinforcements are heading towards your position. They mean to take back the temple. Get ready for another fight. Soldiers coming in from the west. Недзе з захаду. Давай, паспрабуем. О! Так, усход. А там есть у меня штосьці? Ой, проколка у меня есть. Так.
Бэм! Inbound from the west. Так, на заход. Это некая броня. Ту-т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 у. Тишей. Так, где? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можна паглядзець у прыцэл. О! Это был апошні. Jalendi was safe, Sabal. Praise Kira. I thought Amita was going to get there first. Can you believe she was going to stop Badra from fulfilling her destiny? She can't stand between the gods and their people. This arrogance will be her downfall. Усё, Сабал узначалі ўжо залаты шлях. Гэта добра. Так, о, нарэшце. Чэрці-наркаманы з'явіліся ў нас у задачах. Можна будзе за трошкі павандраваць, панаркатэрапіць. Так, ну я мяркую тут усё. Нема ніякіх скрынак куфараў. Не бачу на мінімапе, каб яны былі. Та і добра. Так, гэта хто? Кіцю забілі, пакуль мы тут бегалі. І змагаліся. У нас з'явілася асобная місія па Сабале. Так, эсачка я бачыў на мінімапе. Пакуль што не бачу яе тут. Але вось тут нашы гэтыя хлопцы-йогі. І ўсё такое. Ну то хадзем да іх, яны звычайна ўсё роўна другасныя, а не галоўная лінія. А як гэта я не памёр, слухайце. О, бачыце, габелен сабраў. Во, усе 5 часцінак. Але шчыра кажу, калі раптам каму цікава, ці гэта ўвогуле серыя місія, яна вартая? Не вартая. Абсолютно безглуздая. Што у нас тут? Можа тут шафа ёсць, а то я бачу, што ўнізе маёй збройнай шафы няма. Тут ложак ёсць. Халера. Шкада, бляха, мне патрэбна гэтае маё узбраенне. А я не магу. Можа ты гандляр, не? О, гандляр, добра. Ты мне пасуеш, што ты мне нейкія дэкарацыі. О, тут можна базу сабе адбудоўваць. Экстэр'ер апгрейд. Інтэр'ер апгрейд, давай. Нечакана. Смецце вынеслі, малайцы. Вось гэта апгрейд. А ну давай яшчэ. Экстэр'ер, давай. Звычайная сядзіба двухпавярховая змяняецца на проста адрамантаваны дах. Нейкія зорачкі габрэйскія з'явіліся чамусьці. Так, што ў цябе яшчэ ёсць? 321 тысяча. О, базар, гэта азначае, што тут павінна была быць гелікоптэрная станцыя для палётаў. Трейдинг пост. Так, вось гэтае мне трэба. Зараз тут з'явіцца шафа моя. Ну давай хутчэй. О.
Я пайду набуду сабе ўсе набойчыкі, якія патрэбныя, бо у мяне іх няшмат. Я ўсё страціў зараз на гэтую вайнушку. Так, тут на 100 000 прадамо ўсё. А тут вось ама набудзем сабе. Оп. Так, яшчэ мне трэба вам. Все, выкарысталі гэтае ёсць. Усё. Поехали. Нарики, як ваші справи? That should have worked. Все пішло не так. Did it? А що повинно було пойти, да як? Oh, maybe we need a higher table. Oh, Is he gonna be okay? what? Oh, he'll be fine. Just a slight setback. Fuck you, you Chev. Oh, come on. Yeah, this'll sort you out. Сябри смактачи. The dog. We call this one trapped in the closet. Yeah, hot and fresh. Right out. А що ти всяку халеру у рот свій суєш? You mind stick it into my arm this time? Oh, sorry, mate. This one's gotta go in your bum. In my what? Here. Wait. Yeah. Божухна, яка жудость. Мерзоття натуральне. А, до речі, відається, що я хотів запитатися. Я вчора стали наладив некий там апдейт у ABS. Ой, божухна. Don't panic. We gave you wings. It's not working. Bugger. Have you tried Давай, Венгсют, мусить бути. Некая рыбёха тут яшчэ голову мне дурить. Так, што я хацеў сказаць, тое, што гульня мусіць змяншаць гучнасць сваю падчас таго, пакуль я размаўляю. Вось, ці яно працуе ці не. Так, добра, шотган, это добра. Oh shit. What the hell did those guys give me? О, ля, тэкстуркі праваліліся ўпершыню. Ну, калі мы не бяром разлік... У разлік тое, што у нас звычайна гэта адбывалася, калі мы паўзлі па... Як яны завуцца, божахна? Кошкаю карысталіся. Чекай, тут былі скрыні. Not again. Да ёпта мать. Что... О, боже, ну это что такое? Начинается. Черти, бляха. Ау! Ах, можна я не ведаю тут нейкі
Ага, добре. Добре, що так хоча б. Жутость якая. Танчать на стенах. Так, і куди ми полетим? Ось он герой дня. Real trooper. Yes, you're the best guinea pig we've ever had. Definitely the longest living one. Oh, by far. Говнюки. Recognition of your tremendous service. We've prepared a very special reward for you. Які ж? For your gallantry in the face of unpredictable recreational pharmaceutical interactions. As well as environmental and mammalian risk to life and limb. We hereby present to you the golden pipe of Kyratz. Золото штучне. It's the highest honor we can bestow upon you. Okay. Так. I guess. І ўсё? Вось у гэтым палягалі нашыя задачкі з гэтымі ёлупамі. It's been a pleasure experimenting with you. All right, enough pomp. Back to the task at hand. A very important task. Shall we? Yes. Enjoy. Да, Ubisoft просто ў вачах моих рассыпаўся ў попел. Пасля гэткага. Я-то лічыў, што гэтыя два афэлкі, яны штосьці ведаюць, яны могуць даць нейкую карысную звестку, можа параду божух, хто яго ведае, што ў галовах гэтых дурных, але ж не, яны проста нарыкі. І мы проста зрабілі серыю доўгіх вельмі задач па гэтых хуйня нейкая, шчыра кажучы, мерзоцце. Просто фу. Просто фу. Фэй, вітаначкі. О, Фэй, дарэчы, ты чуеш, што гульня змяняе гук, калі я размаўляю, ці не? Ну, тыпу, яна мусіць быць троху цішэйшая, бо ўчора мне не спадабалася, што гучнасць гульні і мая гучнасць, яна амаль аднолькавая. Я там нейкія налады змяняў, каб яно пачало працаваць, як гэта робяць звычайныя стрымеры. Ё такое, да? Але не перашкаджае, не замінае, ўсё добра? To any golden path in the area, the Royal Army is trying to retake this outpost. We need immediate assistance. Аутпост патрабуе дапамогі. Ну, давай дапаможам аутпосту. Мы, здаецца, ўжо яго выратоўвалі адзін раз. Here! Enemy here! I'm moving! Hurry up! Зараз будзем з секачом ваяваць. Як вам пукалка, дарэчы? Stand your ground! Што, чэрці, бля?
Не чакалі? Залезь. Мне ж трэба набойчыкі, як не круці ты. А гэты тлусты кудысьці пайшоў. Ой! Посрацца атрымаў. Усё? А я бачу аднаго тут. Як табе секач, Фэй? Здаецца, добра. Ну, добра. Калі раптам што, то... Так, I'm all right. Чакайце, недзе тут быў другі, з каго можна было набойчыкі ўзяць за... Яго паклалі вось тут. Яго зараз няма. Та іх похер. Так, хадзем, вяртаемся на наш гелікоптер. Ён жа ж стаіць, слухайце, нешта адбылося. Гелікоптэры нашыя не знікаюць. Паляцелі да Сабала. Як, Фэйс, твоё здароўка? Як там тебе пажываецца? Што адбывалася учора, напрыклад? Можа, штосьці новае, цікавае? Вось на той востраў трэба. А, гэта храм, які мы толькі што абаранілі. По голове атрымаў. We will see you ordained, I swear it. You will become... Ты станеш Тарун Матарай. God be praised, we're almost free now. О, гэта малая. Brother? You asked to see me. I just wanted to thank you. This moment right here, this is your doing. I promise you, I won't forget the son of Mohan when this is finally... Я табе не даў бы забыцца пра мяне. Listen. The Golden Path needs one voice and a meter. She's out of control. Look around you. This is what Kirat needs. Stability, tradition, honor. But she keeps second-guessing every decision I make. Artillery! Ajay, they're shelling Utkarsh. Go! Go! Яны Уткарш атакуюць і... Далёка гэта Уткарш, чакай. Што сабе? Крэпасць?
Як добре, што я сюды на гелікоптары праляцеў, га? То мы дакладна паспеем. Вось цікава, што Аміта радыкальных поглядаў, а гэты, бляха, рэлігійны. Ён жа ж таксама ні халеры не такі, бляха, ні чалавечны, ні натуральны, ні народны. У яго свой радыкалізм. Яны мы такія павінныя былі абіраць кагосьці з іх дваіх. Ну такое. Ajay, I'm taking some men with me to attack the gun emplacements that are shelling Utkarsh. You have to hold out until then. Блядь, ніводная кнопка, якая адпавядае за парашут, не працуе. Хуйня нейкая. То бок трэба выходзіць, я зразумеў. Выдатна. І трэба выходзіць, уключаць Wingsuit, і толькі потым... Everything is burning! Run! Everything is burning! Run! Help us! Pagan soldiers are coming! They're going to kill us all! I'll keep you safe. Just stay inside and don't go anywhere. Давай, малы. Дзе тут гэтыя будуць паганцы? Ajay, Sabal sent us to help you defend Uttar. А у нас там ніякай статычнай зброі няма, правда? З усходу. А дзе ўсход? Вось тут? They're attacking from the east! Ды дзе яны? Ось там, з правага боку. They're attacking from the east! Stay strong! Блядь, бяжы на шифта ціснуш. Так, ведаеце што? Давай БМГ маё. Ajay, you've got artillery incoming. Find cover. Get to cover! That's artillery! Схавацца. Куды схавацца? Цікавае месца. Цікавая схованка. Я так разумею, усё. We've taken out one of the artillery sites, but there are two more. The next one is going to start shelling you again soon. Get ready. Get ready for the next attack. Reinforcements. East, зновку. What the hell? Цішай, а де? They're attacking from the east!
Хутка яны сюды дабеглі, правда? Ось там ще бадяється. Говняшка. Воу! Все. Дзякуй Богу, на гэты гелікоптер толькі адзін патрэбны стрэл. Бо было б цяжка. You have artillery rounds incoming. Take cover. Artillery! Cover! Incoming! Find cover! Готовы. Так, тут добра, тут добра. Тут надо перенабить. Давай, давай. Усё, захаваннем. Так, бракує набойчику. The second artillery site is down. Just one more to go. We can't get to them before they start shelling Utkarsh again. Prepare yourself. We've held them back for now. Get Дзе набоі мае? Дзе папоўніць свае набоі? Тож мусіць быць нейкая скрыня, якая дазволіць гэта зрабіць. The west! They're attacking from the west! West, west, west. They're moving in from the east! Трэці з двух бокаў ужо пайшлі. Яшчэ не ўсё? Ну, нарэшце. Ось гаўно. Ух. They're coming from the north! З поўначы яшчэ. Трэба пазбіраць усе набоі, бо скончыліся. You have artillery rounds incoming. Take cover. Так. А цікава, артылерія сваіх накрые ці не? Бля, збягаюць. Бляха, тут падпаліла. Пацучок, бяжы! Бо будзеш смажаным.
Усё? That's it. We've destroyed the last artillery piece. You're in the clear. Utkarsh is secure. What's left of it? Badra is safe, and that's all that matters. As long as she's alive, the people will still have hope, brother. I need to show everyone that this sacrifice wasn't in vain. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Релігійныя гэтыя ваши установки. Такое. А чаму, дарэчы, ён не хоча перанабіваць? А, во. Все. Толькі два было. Так, добра. Нешта у нас чырвонае, гэта кропачка стаіць тут. Мусіць ужо змяніцца, але ж нешта гульня не хоча акцэптаваць. Так, паглядзім у нас на скілы. О, выдатна, тое, што трэба. Гэты скілок паднесці сабе, і у нас засталося сюды. To add 5 plus to your camera watts. Это похер на гэтую карму. Keep learning the skill to add 5 seconds to the syringe. Похер на гэта, вось гэта я не ведаю уже, так само похеру. І to add 5 seconds to the syringe. Так само. У нас тут засталіся адныя навычкі паскудныя. Ну вось, тут усё гэта да лячылак мае адношанне. Давай, паціху будзем дадаваць вось такім чынам. Усё прапампавана, усе навычкі ёсць. Вось, адпаведна, Сабал. Ты далёка там, ці? Вось тут бачыце чырвонае. Гэта азначае, што у гэтай кропцы яшчэ нейкая праблема. Тыпу і атакуюць, ці нешта падобнае. То бок, ёсць што парабіць. І чаму так? То мне падказаў бы, гэта азначае, што я сюды ўвайсці не магу? Не магу. Давай. Вось нават штосьці і прадаць ёсць. Дзіўнавата. Чырвонае, але працуем. Так, паляцелі да Сабала. А, Сабал, ты дзе? Вось ён. Як тут, во. Нейкі сцяг тут, плакат, што ў мяне тут? А чаму яго зарваць немагчыма? Цікава. Та ёпараса, я зноўку не тое абіраю. Побеглі да нашага так званага сябра. Что почти пошло не так, птушка? Кудысьці ты адляцела надта хутка. What do you think you're doing? Ты што гэта ўдумаў? Гэта для мяне? Мне засталося вырашыць яшчэ адну справу. We wrap things up. Якую? Amita needs to go. Аміта памрэ. It's the will of Kira. Сука, які ж ты брат просто. Не, яны абодва не падабаюцца. Ні Аміта та зараз не Сабал. Сабал пачынаў добра, але гэта... She's just another pagan. Do what needs to be done, brother. Жудасць, крацей. Жудасць. Выбор без выбору.
To reap what you sow. А неблагая назва. Адзінае толькі, каб нам яшчэ давалі магчымасць вырашыць тое ці іншае. Каб гэта нашым ураджаем сталася, але ж як ёсць. Ну, то бок місія называецца «Жні тое, што пасеяў». Вось, але зноўку паўтару, падчас гульні нам жа ж не давалі ніякага выбару. Мы проста... Ну, у сэнсе таго, што Аміта была радыкальных поглядаў, а гэты традыцыйных. І мы такі, ну давайте мы неяк вырашым гэтае пытанне з меншай колькасцю ахвяр традыцыйна. А зараз мы ўжо такія, ну ўсё. Трэба вырашаць пытанне радыкальным. Такое сабе, такое. This is what Aziz wrote, okay? And I'm not making this up. Aziz writes, Pagan is using the mines to hide a secret army of undead soldiers given to him by the lizard people living underneath Los Angeles in return for his loyalty. Oh great, Pagan's a part of the Illuminati. No, he's not, Aziz. He's not a part of the Illuminati, okay? Okay, Aziz writes, Pagan's mines are full of lead bars painted gold. Дякую за фоллоу. Дякую за фоллоу, Індікот. Цікавий у тебе нік. Полетели. Так. А Аміту ахоюють блакитні. Ну і не вірю я на безбожне єртичка, але і не шаную спадщину продків. На конт майго батьку забій свою зяпу, паскуда. А, тут кропашки навіть нема, мені треба тільки приблизитися до її. А забіваць абавязкова гэтых, яны ж сябры нашы. Усе былі. Тут не, тут не. І тут не. Ну, я так разумею, гульня... Гульня кажа адназначна. Толькі ваюй. Я вам так само давяраў. Я вам і давяраю. Ну вось, бачыце, толькі пачалі страляніну. Адразу сюды дайшлі. Так, Амітка, дзяўчынка моя, прыгажунька. З сакавітымі вуснамі. Ты, ён даслаў цябе за мною. Я чакала гэтага, але цябе? Хто яшчэ на гэтае здольны? Ну так. Сабал знаходзіць тлумачэнне ў сляпой веры, у традыцыях, а ты пакорліва ідзеш за ім? Як і іншыя ідыёты? А я і паверыла ў тое, што ты можаш выканаць апошняе жаданне мамы. Якое? Давай. Son of Mohan, savior of Kirat. Follow your orders, pull the trigger. I'm sure it's the will of Kirat. Не хочу, не буду. А, ўсё? Тут я не магу скіраваць управа ці ўлева. Very noble, Ajay. Які ти добра, Аджай. You may be sparing me. Ти мяне... Killing Kirat. Але я пагубіў Кірат. Ты мяне пашкадаваў, але... Загубіў Кайрат. І... Патата, вітанкі. Это зробяць богі. А табе трэба завесць дыктатар і скончыць вайну. Дарэчы, чаму няма варыянту, каб я сказал Сабал? Ёлуп, ты дурны. Якім чынам гэта ты сястру сваю хочаш забіць?
Хуйня ніка. Так, конвой. Конвой. І зараз він каже, гэта ўжо не ты, гэта багі вырашаць. На што мяне было дасылаць? Стингер нам доступны зараз ужо. З улікам таго, што ў мяне ёсць гранатамёт, не ведаю, на што мне гэты стингер. Там самакіруємо нібито. Ну, типу, адлегласць величезна, на яку можна стріляти і трапляти, може бути. Але щиро кажучи, тут бачиш ж увесь сеттинг, увесь геймплей. І він, ну, зовсім на короткій дистанції відбувається. Давай ось тут сядем. Знов-ка голову трошки. Фризуру нашу покосила. Давай, ходим. Ajay, we've been waiting for you. Everybody is rallying for one final push. We're hitting Pagan's fortress. It won't be easy. I heard about Amita. Whatever you're feeling, just know that Sabal only wants what's best for Kirat. О боже, ще одна пропаганда. Давайте уже кончать з гэтым. Goodbye. We have to get going. Ну то все, пошли. Куда вы стоите? Черти. Yeah, to Pagan mean. Где мой самолет? Сюда давай. Лепший транспортный сродок за все часы. Побана, и гранатомет на 50 ракет. На 50 этих гранат. Ля, яка фортеця там. Кто там, где, откуль? Дуду, гэта наши стреляют, так? Тут ще здимать плакати, серйозно? Ой! Кава, что это по мне жахнуло такое? Мне не подобається, що там хтось захрас з червоних.
Ты дебил? Ты не бачишь, где ты бежишь? I'm going. Я так разумею, што яны будуць расацца бясконца. Трэба бегчы наперад. Але дзе гэты чырвоны незразумела ззаду. Push! Providing heavy fire! Enemy below! Finding our visual. I confirm. You are fucking got it! The bird will pick at your balls! Scream for me! Scream so I know how you sound in hell! There you die! Move, move, move! Так, забіў. Collapsing our target. Ajay, use explosives to breach the main gate. You lost your mind? You're nutty! Штосьці тут не зразумело. Someone's going to need explosives! Don't give them an inch! The gate is breached. Move in. Go. Бля, який хитрий був, ну. Бачили, як його крутило? Цікаво. Гэта вже спіць. Так, добре. А где он? Да ёб твою мать. We're coming! Are we there in half a minute? Так, вибачаємося, богемка, вітаночки, усі б'ються замість того, щоб насолоджуватися горним повітрям. Есть такое. Это мы, либералы, разумеешь, просто такие. Нам бы подыхать. They won't be able to call for reinforcements now. А гэтыя за ўладу ўсе змагаюцца. Ёб твою налево, мать. Что ж вы такие суворые? Так, недзе там гэтая кропачка жоўтенькая. Бляха, як вы заенчылі.
Просто усраться. Давай подбежим у гэтую жоўтенькую зону. Там хтось ще мусить бути. Давай, давай, виходь. We've taken the headquarters! Так, усё, мы гэтую захапілі. Так, яшчэ тую зону захапіць. Хвилиночку, богемка, зараз прочитаю, що там накидали. Так, добре, тут ще 500 набойчиків. Бежим наперед. Так, хвилиночку, удох-выдох, так. Гуляем у любимых. Даруйте. Ну так. Чим багато, Побегли наступную гэту зону захоплюваць. They're trying to retake the fortress! Fight them off! Ой, не сюди. Сюди. Где вы? Чому, до речі, я один, я не розумію. Хто ще? Де? Оу, улево я не могу поглядеть, а хтось там лупендить. Я правий був, що там хтось був, ні? Не, десь ще хтось один там мається. Не розумію, чому не вибухає гэта паскуда. Я про машину червоную. Ох, ошалеть я. Ябучая механика. Так, Леха, витанки. И поменьше тра-та-та.
Ніколі. Чуєш? Забудься. Боже, ну як у іх атрымліваецца гэта? Раскошыць паміж кулямі. Што адбываецца? Дзе? Вось там бяжыць. Яшчэ. Туды ўжо не круціцца. Так. Ось так. Спать, курва. Я тут головний. Beaten back the counterattack! Регруп. Down with Pagan! Bring it down! Death to Pagan! Ну. На, посраться. Ось і все. Ти пожих, да? Ай, гульня, ну што гэта робіць? Ну ўсё ж добра было. Усё. Не, ну... На усялякі выпадак адыду. Усё? А з кепкамі статую? Ну, можа быць, нейкімі з кепкамі, але ж яны не падалі на мяне, яны побач падалі. Та ну. Жудосно. Та гэта ж немагчыма з золата было зрабіць гэтую статую. I'm heading for the palace. The Royal Guard is counterattacking. We can't support you. I'm going in. Бок іди. Конфронт Пеган. Давай сюди. Накіроўваемся. Рушым уперад. Гэта, я так лічу, ўсё ж такі апошняя місія мусіць быць. Усталёваў новую дыктатуру. Вы атрымліваецца, што так, пры гэтым яшчэ і рэлігійную. Тыпу у нас быў варыянт новая маньячная, тыранічная, альбо рэлігійная. Атрымліваецца вось так. А можна я вось так вось гранатометом буду лупендзіць зараз усіх? Ну што, мы адсюль збягалі, я так разумею?
Добрая музыка была, на что выключать? Хай была б. Come in. О, ти сьогодні за барменом. I apologize for the austerity I sent to help home. Chances Тут історія, принаймні, не така топорна, як у третій. А поглядім. Я вже забувся на третю вдома. To whom am I speaking? The son who returned to scatter his mother's ashes, or the lunatic who has murdered his way to the top of my mountain? А что, это одно выключает другое? Что? If I was speaking to the first guy, then I would say, sit down. А ми вже сядали? Enjoy some food. На початку гуль не забывся, чи що? We tried that before, didn't we? At our first meeting? Не. Right here, Paul was off applying voltage to the nipples of your rude little... Так, тут подказать? I stood... Та ні, може, давай не будем, може, там поглядим, що до чого. Words. Stay here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. Я хутко повернуся. Ну і? No. If you had just listened, just waited for me, then we would have come back here straight away, together, and scattered your mother's ashes. Ну, відомо, так, це зрозуміло, ми про це ведемо. Didn't listen. Ти мене психом називаєш? Instead to join the other monkeys and start throwing his shit around. No. I'll tell you what. I call a do-over. I say you have two choices. One, you could shoot me, boring, or you could sit down, enjoy some food, and you and I will go scatter your mother's ashes together. А навошта нам гэта робіць разом? Каб хто мне поясню. Упс. Ну, ён хаця б насаладзіўся, правда, вячэраю. Ламай яму кайф. Да ён такі цікавы, а калі яго застрэлю, я што, прах сваёй маці не магу развеяць без яго? Трэба было, дарэчы, захавацца, зрабіць нейкае ручное захаванне, ці гэта магчыма агулам перад гэтай місіяй, каб паглядзець, а што ж будзе ў другім варыянце, тыпу нейкі прагляд ці штось такое. Паглядзець раеш усё ж такі, добра. Давайте скіпнем гэтае. Паслухаем гэтую музыку крыху пазней. Pagan's dead. Good, brother. It's finally over. Ці я знайшоў нейкую лакшману? No, I don't know what it is. I guess it's not important. Kirat's free, brother. That's all that matters. Come out and celebrate, like Mohan would have wanted you to. Это что такое? А, это трубка. Так, мяне запрашаюць сюды. Я так разумею, што і ў тым, і ў іншым выпадку у нас будзе. Так, restart mission. Ось так, мабыць, трэба. Так, давай. А, не, глядзі. Resume. Слухай, а тут жа ж недаступная, я так разумею, гэтая пра... Як іх? Сейвов-то нема. Бачиш? То, адпаведна, ідзем проста па гэтых. Hello, neighbor. Oh, Mr. Gale. Well, I guess that's it then. No more mayhem and destruction. Hanging up the old rocket launcher. Alright. I really love what you've done with the place. It'll be sad to see you go. Put it on the shelf, as it were. От что вы меня, бляха, вы выгоняете? Some unfinished business, perhaps. Loose ends to snip, or people to kill. That's why I just said, brother.
It's Yogi, you prat. Smoke? Smoke? Not this time. Чакай, а где гэтая кропачка, что была только что? А, дык гэта ўсё. Brother, now that Pagan is gone, Не, глядзі. Guard are confused and disorganized. You should strike while the iron is hot and seize the fortress for the Golden Path. Захапі, бляха, ягоную крэпасць. Аж мрэць, вось гэта, бляха, замова. Што ў нас там па гэтых скілах яшчэ? Усё? Так, сюжэт пройдзены, але херова тое, што няма ніякага захавання, каб можна было перапрасці апошнюю місію. Вось так вось. Ці ёсць нейкая магчымасць, патата, не памятаеш? Лёха, серия 55 стримов. Ачмурять. Не, ну шчыра кажучы, нешта вось гэтая канцовачка, калі ты страляеш, пагана. Но не надта яна бадзёрая, непрыемна. Перазаход толькі, можа быць. Думаеш? Ось тут можна было захавацца. Яна просто захоўвае. Яна не робіць нічога такога. Не дае табе інтэрфейс. Дэсктоп. А мне трэба не дэсктоп. Мне патрэбна на тую першую нашу акенцу, якое перад тым, як мы агулам пачынаем гульню. Так, ну давай перазаход паспрабуем. Чорны экран зараз будзе у вас, але хвіліначку пачакайце. Пачынаем з самага пачатку. Не, дзякуй. Я лепш у Ютубе пагляджу, што там было альтэрнатыўнае. Але, ну, не зразумела. Вось увогуле, паганец гэты, ён жа ж нічога ніяк не матываваў цябе. Апроч таго, што спрабаваў забіць усіх сяброў, ці гэтых знаёмых тваіх, паказаў пакуты тых, каго ён катуе. Я нешта я просто зусім напрыканцы загублены ў тым сэнсе, што ніякага сэнсу гэта ўсё не мае. Нібы, ведаеце, нібы сапраўды гульня вартая, тыпу яна сцябецца з самой сябе, і тыпу давай вось ты на самым пачатку гульні застанься ў памяшканні, ды паглядзім, што з гэтага будзе. Не застрэліць там усё і тлумачыцца. Дык можа тады літаральна пачаць гульню новую і застацца ў кабінеце, нікуды не сходзіць. Можа так? Гэта ж будзе тое самае, атрымліваецца. Ютуб для слабакоў. Так, давай паглядзім, што мы можам зрабіць. Таму што шчыра, New Game, Join Cup, Continue. Да. 5/5, Active Sessions, Map Browser, Map Editor. Ну, блін, так не цікава. Online to allow co-play. Offline.
І ты іх... яна павінна захавання апошняга там, дзе мы ўжо ўсё скончылі. Так, вось гэтая бляха. Габелен. Чыстая падлога, без смецця. І на гэтым усё. Так, у такім выпадку давайте паспрабуем, можа, зрабіць спачатку, але нікуды не сыходзіць. Халера, вось дзіўная, дарэчы, навігацыя, што нельга проста выйсці на галоўнае меню, а трэба выходзіць з гульні цалкам. Should I stay or should I go? Da-da-da-da-da-dam. Ну давай, запускайся. Долго гэта нешта. Калі не застрэліць, там усё тлумачыцца. Не, ну, чакай, як яно тлумачыцца? То бок, гісторыя, чаму паган мяне добра ведае, чаму ён чакаў майго прыезду, хто такая моя маці, якая што мы з яе ведаем, з таго, што яна сачыла за ім, а наш бацька быў у супраціве на гэтым залатым шляху. Магчыма, калі ён ведаў нашу маці і, па сутнасці, ускосна даведаў пра нашага бацьку нешта, хутчэй за ўсё яны працавалі на яго. Але чаму ў такім выпадку маці збегла? Алексеевич, вітаначкі. Не зразумела гэта ўсё. Пытаннічкі, ведаеце, такія. Кепска прыхаваная гісторыя, як на мой погляд. Ну давай уже, боже. Так доўга запускаюцца, ведаеце, ось у 6 было з гэтым прасцей. На прабел ці на што ты там націснуў і ўсё на гэтым. Давай. Учора дропнуў абнаўленне беларусізатара Outlast'а. Ну, віншую. Чарговы крок. Гэта пра ўсім, што ж можа быць моя апошняя просьба, развей мой прах на гары такой-то. Можа быць яшчэ і такое, што Аджай, сын Паганміна, паверні мяне да Лакшманы. Mr. Gale, this is Chet Peterson from the U.S. Embassy here in Patna. I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Karat. We can only accept your status as a U.S. citizen as we have no official records regarding your Karati citizenship. Furthermore, I must legally advise you against traveling into Karat. We have no official diplomatic presence in Karat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale, Ад самага пачатку гульні мы былі ў гэтых пальчатках. Паспорт. Паспорт. Breathe. I'll do the talking. Passport. Jaldi. What's happening? Гэта ты так у Польшчу ехаў? Вядома, што не. А ты што, ніколі мяжу не перасекаў, Лёха? Ты не ведаеш, як мяжа выглядае? Ніхто з аўтаматамі там не ходзіць.
I distinctly remember saying, stop the bus. Yes, stop the bus. Not shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot. Stop. Наша ось так? Shoot. А я не пам'ятаю, слухай, ну я ж 5 гадоў ужо не ездзіў, таму... Але, падаецца, ніколі не было, каб з аўтаматамі хадзілі там нейкія. It got out of control. Got out of control. I hate when things get out of control. Oh! One fucking job, and you couldn't fucking do that! And I got blood on my fucking shoes. At least there's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Get up, boy. I'd recognize those eyes anywhere. I'm so sorry about this. This was supposed to be... well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Hmm? Is this your +1? Strong, silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know. Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera. There we are. Awesome. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on a grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I. Што гэта такое, богемка? Што за смайлік такі? Выдатны пачатак. Выдатны, натуральна выдатны. На ўзроўні вось гэтай першага роліку ў 6-й частцы, дзе там музыка падкола, вось гэта ўсё проста шыкоўна. I must say, Paul, your little corner of Kiratyu is rather beautiful. I expected more. Навода, калі не ведаеш, што сказаць. No. Here is a dog. Посціш смайлік, навода, калі не ведаеш, што сказаць. That rise. А, тыпу рэакцыя на гэтыя паводзіны ты маеш на ўвазе, на паводзіны Паганміна. У цябе такое, тыпу... Bag off his head. What the fuck? Ну, я зразумеў. Is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Gale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know. And I, of course, am Pagan Min. You really don't remember me, do you? Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. No. We'll change all that. Paul, I need cash. How much do you need? All of it. I need cash. All of it. Here we go. All right. With this, with a smile. Хвастливая паскуда. Me. Although I'm not so sure. Надрукаваў сабе паперак, бляха, і хваліцца імі. My mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. Вычварэнец. That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment. На паперках яго падвойнік, ну, сапраўды, там же быў же двайнік у яго, якога мы завалілі там, калі пераследавалі. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path.
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see ya. Hit me. Really, guys? We're not checking for these anymore? I'm with RJ Gale. You'll love this part. Help. A text for help. You don't text for help, you cry for help. Нападай, коли не ведаеш, сапраўды лоудер. Выглядае няблага, Лёха. Go on. Cry for help. Try for help. Help? Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! From your diaphragm! Help! Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy. Oh! Find out what he knows. Что такое, Потатыч? Что здарылася? Please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk. Юма, we need to talk. До речі, неблагая была гэтая суперніца Юма, якую мы завалілі. Чекпоінт ёсць. Чакаем, пакуль ён павернецца, правда? Так, грошыкі можна ўзяць. О, бляха. А грошыкі ўзяць не хочаш? А, вось так. Чамусьці толькі адсюль. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Відэльцам навошта? Не, ну ён жа ж не зусім адэкватная асоба. Так. Все равно так чакаць доўга. Можна нейку там, я не ведаю, націснуць кнопку, каб сесці, паесці, напрыклад. Ну давай. Хоць штосьці можна зрабіць, пакуль яго чакаю тут? Ці проста рэальна сидзець на месцы, нічога не рабіць? Шкада відэлец, кажа Лёха. Ну не кажы. Можа, ён срэбны быў, каштоўны. Хто там шмыгае носом? Крацей, вось, калі рэзюмаваць мінулую вось гадзіну-паўтары ў гульню, шчыра кажучы, можна было б зрабіць палепш, а не вось так вось змяняць дыктатуру на дыктатуру, нейкага вычварэнца на традыцыйнасць, рэлігійнасць, хутчэй, не халера, гэта не традыцыйнасць, это ўсё, блядь, у апошнім часе выглядае надта спекулятыўна, калі кажуць пра традыцыйнасць, маючы на ўвагу выключна свае асабістыя традыцыі, якія яны паважаюць і сцежаць. Мін, выходзь ужо, заебаўся я чакаць на цябе. Рэч, стол, можа, тут у шахматы гулялі. Вось. Я б напрыканцы ўсё ж таки зрабіў бы нейкі выбар, апроч паміж Амітаю і Сабалам. Ну і, вядома, яшчэ больш відавочным зрабіў бы выбар наконт Міна, таму што напрыканцы гульні я абсалютна не разумею, навошта мне яго пакідаць у жывых. Бо прах маці я магу без яго развеяць, ён мне не патрэбны для гэтага, незнарок квітанкі. Ён жа ж не сказаў, мяне ёсць для цябе нейкі апдэйт, нейкія навіны пра тое, пра другое, пра трэцяе. Не. Ён тыпу такі, давай мы з табою разам развеем. Што, паскуда? Ты столькіх людзей катуеш, мардуеш, забіваеш, а я цябе слухаць буду? З якой такой нагоды? Ён жа ж мяне, дарэчы, забіваць спрабаваў жа ж. Не аднойчы, правда? Паган Мін, ты дзе? Давай сюда ходи.
Ног нема. Біць нічого не магу. Цыцачкі. Каменныя, але цыцачкі. І тут тое самае. Доўга яшчэ чакаць. Хто памятае, колькі чакаць? 7 хвілін, 10 хвілін? Нешта там блішчыць. Цікава, калі я рыпнуся ў той бок, то ўсё скіпнецца, ці што? Ці агулам нельга было варушыцца? Зноўку не зразумела. Вось тут штосьці блішчэла. Вось гэтае. Грошки, грошки, грошки. Array Mamo, increased Golden Path activity. Незнарок. А пашпарт забрали? Так, ну вядома, забрали, хвілін 10. Ну гэта доўга. Давайте паглядзім у нас на горы. Стаім. Тут яшчэ гелікоптер, бляха. Нейкія магнолія з дроту зробленыя. Багемка, ты дайшла до конца учора? Бо я до конца не сядзеў, яно просто ішло на фоне ў мяне, я там займаўся сваімі справамі. Ты экспедыцыю 33 скончыла? Бо я памятаю, ты там разважала апошняе з таго, што я глядзеў, гэта тое, што ты разважала наконт Верса і Густава, што яны нейкія, як гэта выказацца, нібы адна асоба па сутнасці, а пры гэтым пры ўсім. Ну там можна на фінальнага боса ісці, але там яшчэ контенту да халеры. Ну, як і тут, калі паглядзець на мапу. Ага, толькі не гэту, а калі тую, якую я адчыніў. Там яшчэ колькі паказвала 44%. Але па ўсіх пытальніках, па ўсіх скрынях бегаць такое сабе. Дык усё ж такі па сюжэце. Я так разумею, яшчэ базуючыся на тым, што казаў... нейкі топат. Падалося? А гэта, што казаў Рудзі ў сваім. Гэта, па сутнасці, гульня, якую зрабілі па матывах гэтага Клэр Абскура, што з'яўляецца, па суці, мастацкай явай. Праўда? Я думаю, што сёння пабадзяцца па гульні. Зразумеў. Вось, то бок, тыпу, ёсць мастацкі твор, зроблены ў тэхніцы Клэр Абскура, а тут, па сутнасці, у тэхніцы Клэр Абскура зрабілі гульню камп'ютарную. Вось. Але вось нешта намуцілі, мне падаецца, ўсё ж такі некананічна. На пару баетаў. Ты не стамілася, Багемка, жэрці гэтыя баетышчы? Мне падаецца, хлеб есці на стрымах. Рызыкоўна. Стамілася. Слухай, гэта будзе выхад нейкай гульні ад украінцаў, трэба будзе тады боршчу сабе талерку наліць і сёрбаць лыжачку баршчу. Плясь. Што? Ты 5 кіляў набрала за апошні тыдзень? За 2 тыдні? Так, ты ж 2 тыдні стрымаеш, Клэр Абскур. Ты серьезно зараз? Ці гэта жарты за месяц? Ты ўжо месяц прайшоў, то ты шо? Няўжо? Я ж кажу на масе. Опа-по, не кажы, Пататыч. 5 кіляў? Не, ну гэта дохуя, Багемка, ты што? Нельга так. Трэба рухацца, трэба варушыцца.
тебе у тебе ж стрес. Я думаю, чаму так. У тебе ж стрес зараз. Ты там распавядала ще. Там ще Тодор і Ерика мяне падкармлівалі. Так, яго была то пиздец. Вось гэта хутчэй. То багеты. У тебе ж там і стрес. У мяне, дарэчы, Баемка просто распавядаў. У мяне былі 2 скокі вагі у жыцці уверх. Менавіта праз стрес. То бок губляў працу. Трэба было альбо знайсці штосьці новае хуценька. Вось і быў ціск з боку блізкіх. А потым вес стабілізаваўся. Вось. Неяк там, ну, карацей, плюс-мінус 5 кіляў. Ідзе просто сезонная, типу зімой плюс 5 приблизно, летом мінус 5 приблизно, вось так. Адпаведна. А вось так, калі стрэсаваў, так, такое было. Першае гэта было са 108 до 117, а другі гэта быў за 117-18 до 125. І вось зараз уже колькі? 8 гадоў, атрымліваецца 126 у сярэднім, вось так яно. То бок яно скоча до 128 і зніжаецца звычайна до 125. Давай так. Вован, Рус, вітаначкі. Вітаначкі. Плюс стрес у мяне є тэндэнцыя заядаць. А вось я не ведаю, шчыра кажучы, наконт заядаць, ці гэта сапраўды праз тое, што ты скарыстаеш падвышаную колькасць калорый. У мяне не. То бок у мяне звычкі жэрці няма, але вес просто сам па сабе рос. Ніяк яго не было скінуць. Я так кожны ранак скідаю. Лёха, фу. У мяне пасля аперацыі плюс 8. Во, дарэчы, да, таксама. А у мяне было пасля аперацыі мінус 3. Вось, адразу. Не, нават больш, мінус 4 было пасля аперацыі. І яно павярталася на працягу паўгода, недзе так, вось. Нешта доўга чакаецца. Я таксама лічу, што нешта доўга чакаецца. Мабыць, трэба увогуле не варушыцца. Ну, то бок, ён пайшоў, і мы такія стаім АФК. Вось, нічога не чапаць трэба. Правда? Як гэта вось зрабіць? Last checkpoint. Вось, давай так запампуемся, і я нічога чапаць не буду. Во, ён кажа нам explore, а мы нічога не робім. Давайте ще повісім, так хвилинок 10, кажеш ти. Пататич. Так, гроші на столі, то бок гроші ми не взяли. What the fuck? Во. Усё. Гэта типу чекпоінт, який був, як тільки сышоў паганмін. Так, ну ввогуле у мяне стасункі з ежаю паганыя. Я альбо не ем зусім, альбо ем зашмат. У мяне ёсць адзіная гэтая кепская звычка, але шкада яшчэ ў квадраты я на тое, што ў мае жонцы тая самая звычка. На працягу дня нічога амаль што не есть, то бок у нас сняданак. Гэта ўвогуле лёгкая ежа нейкая, там кубак гарбаты выпіць усё. Каву, калі што я не п'ю. Кубак гарбаты разам, я не ведаю, з слодачам нейкім ці лепш з бутербродам. Бахнуў і да самага абеду. У абед нешта такое, не ведаю, там талерка макарон нейкіх, плюс-мінус, альбо супу. Затое увечары, ну гэта, блядь, сам Бог, як кажуць, наказаў. То бок сядзіш, і першае можаш, і другое, і трэцяе, і кампотам усё гэта заліцца гарбаты. Тлушчам змазаліся. Так, мне, дарэчы, праз папаўненне ў вазе крыху палепшылася становішча каленяў. Што? Дадалося вагі крыху, а становішча каленяў стала лепшае? Змазаліся. Як гэта можа быць звязана? Не, ну тлушч ніяк не ўплывае на суставы з таго, што я ведаю.
Мабыць, просто, што арганізм, скажем так, аднавіў нейкі калаген, ведаеш, у тваіх гэтых суставах, злучальніках. Вось, і адпаведна стала крыху лепш. Можа, вага ў цябе паднялася праз тое, што ў сярэднім рухавасць твая зменшылася, вось. У гэты час арганізм аднавіў нейкія там калагены, эластаны і ўсё такое, і адпаведна табе стала лепш. Нагрузку зменшыў, так вось, так, як падстава для аднаўлення. Рост у цябе які? 190+. Дакладны рост я табе не скажу, але вось 190+. Будзеш смяяцца, а жонка ў мяне 160+. Жонка ў мяне вельмі малая. Я баць, ты доўгі. Не доўгі. Я значна даўжэйшы. У мяне ўсе дзеці вышэйшыя за жонку, а і ўсе дзеці гэтыя крыўдзяцца на тое, што яны меншыя значна за мяне. Вымахаў. Ну, добра харчаваўся, бачыш, багемка, то бок вячэраць добра, яшчэ вось так сабе выяўляе. Вось яно што, трэба пераходзіць на вечаровую ежу. Не, ну слухайце, доўга мы так будзем стаяць ці не? Ну сапраўды неяк дзівосна. Каб ведаў, што такая херня станецца, трэба было пачакаць, пакуль ён даесці свайго краба гэтага. Вось, і не дурыць нікому галавы. Добрая палка гаўно мяшаць, так. Мне часта такое казалі ў свой час. Адзін наведаецца, што кепска вельмі гэта тое, што вось кажуць, што тыпу добра і прышпільна быць высокім. Ніхуя не прышпільна. Усе праёмы дзвярэй, гэта ўсё абсалютна не разлічана на рост вышэй за 185. Вось літаральна, 185 і вышэй ўжо пачынаюцца праблемы. Я, каб вы ведалі, сваю галаву столькі разоў біў, а праз гэтыя касякі. Хтосьці недзе усталюе гэтыя дзверы за нізкія, трэба прыгінацца. Вось, дарэчы, у садочку, у школе, дакладней казаць, у школе, усталявалі магнітныя замкі, ну, то бок, замыкаюць дзверы ўсе магнітамі, і, адпаведна. І іх павесілі такім чынам, што я не праходжу зараз ужо праз гэтыя дзверы, то мне трэба нагінацца. Бо інакш я просто аб гэтую жалязяку б'юся. Тут лямпачкі замяняць. Но я не карыстаюся зэдлікам, так. У хаце я не карыстаюся зэдлікам, каб замяніць лямпачкі. Вось, я ўжо, вось іх усталявалі гэтыя замкі колькі? Месяцаў 4 таму. І за гэты раз я ўжо разоў, 3 дакладна. Я забываўся, спяшаўся і галавой так трэснуўся, блядь, такія зоры лавіў, каб вы толькі ведалі. А потым балела яшчэ дзень. Я думаў, адзін раз увогуле разбіў галаву сабе, таму што там нейкі нават струпік быў. Высокім быць блага, а ніякіх вандровак аўтобусамі. Цяжкавата, так, сапраўды. Я колькі ездзілі вось так аўтобусамі. Калені баляць, усё гэта, та ну нахер карці. Яшчэ ведаеш, багемка, што кепска, вось Ryanair, там звычайныя людзі пакутуюць, а мне дык увогуле цяжка. Я заўсёды займаю пазіцыю, вось, напрыклад, там жонка злева, а моя адна нага ў праход вызірае, а другая нага на ягонае месца, на ейнае месца глядзіць. Просто няма куды падзецца. Ну што, гульня, што за хуйня? Ага. Я так разумею, мы не пабачым гэтую канцоўку, калі мы разам з паганмінам развейваем гэтыя рэшткі маёй маці. Калі мы я вось адчула сябе прывілеяванай, калі была 50. Ого,
Ой, не, мне падаецца, гэта замала 50. У тебе сапраўды вось 55-60 мусіць быць вес твой. Со сваім 168 у самалёта гэтых сябе адчувала заебіць. Калі не памыляюсь, это трэба ўвогуле не варушыцца 15 хвілін. 15 хвілін, ну вось мы бачыш, уже стаім амаль... ну мы пакуль што 7 хвілін стаім. Не варушымся. Не чапляю ні мыша, не чапляю нічога, ні всада. Вось чакаем, пакуль павернецца гэты паганец. Канцоўка, я правярала. Але ж не ў мяне ты правярала. Ты недзе там у сябе правярала. Я ведаю, што яна ёсць. І недзе там... Што там пісаў, дарэчы, у нас гэты Пататыч. 15 хвілін не, гэта Лекс пісаў, а Пататыч пісаў 10. Ну, шмат год таму. Ну, зараз пабачым. Можа, яшчэ адзін раз перазапусцім, такім выпадку гульню дойдзем да гэтага. Я ўвогуле нічога чапаць не буду. Вось, хай яна сама сабе гэты мульцік паказвае, а потым ужо будзем чакаць на канцоўку. Я пісаў 10. Так, ты пісаў 10. Ну, адпаведна, у любым выпадку на наступны тыдзень плануем трэцюю частку запускаць. Будзем гуляцца. Там Вас мусіць быць, правда, так завуцца? А гэты антыгерой асноўны трэцяй часткі. Вось, ну а калі так казаць пра адзнаку гульні, не змянілася. Яна сапраўды геймплейна і цікавасцю света свайго, яна лепшая за 6-ю частку. Вось, і мне гэта спадабалася, шмат што спадабалася. Адзінае, што ўжо няма такога імпэту і прагі вывучаць гэты свет, па гэтых пытальніках насіцца, як у 6-й частцы я зрабіў абсалютна ўсё, што толькі магчыма. Вось, то ўжо тут, праходзячы ў адваротным накірунку ўсе гэтыя часткі, ужо ўсё наеўся. Не толькі самае сакавітае, ведаеце, абіраеш з усяго геймплею. Все ж таки 4-я крыху лепшая. Адзінае але гэта тое, што гісторыя. Вось, яна, ну, сапраўды ў 6-й частцы мне больш спадабалася. Яна там класная. Вось гэты, як гэта божахна, не плён, правільна казаць, а вось гэты вайб дыктатарскі вельмі добра паказаны. Стасункі з сынам, як ён пераўтвараецца на дыктатара, у тым ліку таксама добра паказаны. Эвалюцыя ёсць у антыгероя. Шыкоўна проста. Мне вельмі спадабалася. Ну, гэтыя бляха збочныя героі, яны проста адбітыя. Там пытанняў няма, там шмат якіх дурных, але было вельмі шкада гэту асноўную гераіню, нашу паплечніцу. Яна мне вельмі падабалася, і што яе забіў потым дыктатар, ну, такое сабе. Ось, то бок там было і трагедыя, і трохі камедый. Але і сюжэт на 6-я частка пакуль што number one, але так агулам, калі ацэньваць, все ж такі яна на другім месцы. Лёха, Ctrl-Alt-Delete, Alt F4. Я яшчэ не прайшоў 6-ю. Ну, усё будзе. Што, пачынаем наноў ці не? Чакай, 11 хвілін мы прастаялі. Пачынаем новую? Так, ВРВ, так, з навінамі з Вільні. Перажылі авіаналёт. Я так разумею, нічога не было. А, трэба чакаць і маўчаць? Ну не, дзякуй, мы такое не будзем рабіць дакладна. Дрон упаў у полі. У божахным. Не, яшчэ чакаем? Патата, чакаем? Колькі яшчэ чакаем? 4 хвіліны атрымліваецца, так? Можа, Лекс Флекс меў рацыю, што 15 хвілін трэба пачакаць.
Дзесьці не па сцэнару пайшоў і ўсё згвалцілася. Тут не было нічога, незнарок. Тут нічога не адбылося. Тут быў мульцік, мы пачалі. І проста я пачаў бегаць па гэтым пакойчыку, і больш нічога не змянілася. Запусці таймер, каб адсочваць час, а не гадаць, колькі мы чакаем. Бля, дзе ўзяць гэты таймер? Трэба ж яго яшчэ недзе знайсці. Бо я просто гляджу на гадзіннік. Я ж не гадаю, колькі мы тут. Я ж бачыў, калі мы перезапусцілі гульню, это было 14 хвілін, а зараз 26. То бок прайшло 12 хвілін. Гудлком? Сапраўдны дзед. Дзякуй, Фэй. Ведаеш што? Хутка ты таксама дарасцеш да гэтага. Google.com. Ну, яшчэ і на мяне скардзяцца, паскуда гэткая, ты паглядзі. Па клавішах трапіць не можа. Пішаш там таймер. О, чакай. 13 хвилин. You, sir, are a gentleman. I sincerely apologize. We saw terrorists in the area and yada yada. Яра-яра, так. Right? Ага. Зрабі гук цішэй, перашкаджае. Well, come on, let's go. А мы ж банку бралі, алё. Мы ж труну гэтую бралі ўжо сабе пад пахі. Чаму яна на стале стаіць? Багі. Усё багі. 3-point landing. You know, part of me is surprised your mother asked for you to bring her all the way back. На радзіму, так, і што? Thank you, Kamran. You want me to follow you? Jesus Christ. Yes, boy, the ashes aren't going to scatter themselves. Did your mother ever tell you about your father? Never, no. Mohan, the great protector of the Golden Path. He was a cunt. He hauled your mother out, sent her to spy on me. But we fell in love. We had a child. And that is when Mohan showed his true colors. He drove you and your mother away. Even killed your sister, Lakshmana. Which brings us here. Что? I'm so glad we're finally back together. After you. Лакшмана Мин. Что, бля? Вы серьезно? Шивар Гейл нейкая там. Oh, good. You feel better now? Get it out of your system? Good. Maybe now we can finally shoot some goddamn guns. Так, блядь, а ну-ка поясните мне, патлумачце, калі ласка, што зараз адбылося. Чуеце вы? Потом мяне на гэта ўсё падбіў. Мілата. Яна стрычная. Ну, не стрычная, то бок яна ад яго. І Так, чакай. У яго былі стасункі з нашаю мацію. Іх нарадзілася дачка, так? Мохан забіў гэтую дачку. Варогу туды Бангладеш. Спідран типу. Міця з гурту Hi-Fi, так. Крацей помсціць за Лакшману. Я ні халера не зразумеў.
want me off your back. Well, come on. Мне падаецца, мне на Ютубе забаніць праз гэтую песню. Трохкутнічак быў, так, ну нейкі такі атрымліваецца. Вось пытанне толькі застаецца адчыненае, ведаце пра што, наконт таго, якая матывацыя была ў гэтай маці, чаму яна... Так, мы ўвогуле, мы сын Мохана, ці мы сын гэтага Паганміна? Я нешта не цямлю. Хто з іх Ладеш? Ладеш не ведае ніхто. Тут Ладешаў не было. Exactly whom I'm supposed to be. Don't you know which clothes even fit me? Come on and let Увогуле нейкі Ладеш быў, не вырве не было, я не памятаю Ладешаў. Мы завемся Аджай, гэта Паганмін, дачку Лакшмана, Мін, а маці як звалі? Махан бацька Аджая, Паган Лакшманы. То бок, усё, гэта 100%. Другое пытанне, чаму тады Паганмін такі... Як гэта, бляха, чакай. Санта-Барбара нейкая, ну... Чаму Паганмін нам дапамагае? Чаму ён вырашыў, што, тыпу, у памяць маці нашай, тыпу, гонар толькі з удзячнасці нейкай, ці што? Дапамагаць ён тут збіраўся. І ведаеш, што яшчэ містер 8-біт Патата не б'ецца, гэта тое, што ён кажа, што ўсе яны малпы, маецца на ўвазе залаты шлях, якіх ён корміць, але яны кідаюцца ў адказ гаўном, і тое самае ён нам сказаў напрыканцы нашай асноўнай гульні, калі мы, перад тым, як мы яго забілі. Сука, патлумачце мне, калі ласачка, курва, што адбываецца з гэтым. Прычым тут малпы гэтыя, і чаму залаты шлях так яму надакучыў, калі ён яго так корміць з рук. А? Ёб твою мать. Каб бы ў пекле сралі колючкамі. Тут уже цяжка, кажа, все, Патата здаўся, мне падаецца. Заябаў, так, старэча. Бачыце, ну, зноўку, давайте так сумаваць уже, ўсё ж такі сюжэт моцна пакідае вельмі шмат плям белых, незразумелых, нейкіх незгодных адна паміж з другою. Неяк так. Но Махан раней напагана працаваў, калі верыць Уэлісу, а потым заснаваў яму апазіцыю. Ну, Уэліс нам трындзеў, ён жа ж казаў, я цябе выкарыстоўваю. А тое, што ён нам падказаў, там невядома, гэта была праўда ці няправда. Залаты шлях, ну. Мне падаецца, гэта, ведаеце, трэба было ўсе крыніцы, дзённікі, нататкі, вось усё гэтае чытаць і вылучаць толькі ты, якія маюць дачыненне да нашай сям'і, каб даведацца пра гэта. Вось толькі можа так. Дзен зноў забыў жарт пра Бангладеш? Можа быць, не памятаю. У тамніцы для мяне. Карацей, добра. Мы на гэтым завершым, все ж такі палова. Так што далей там гуляцца не будзем. На наступным тыдні у нас запланавана трэцяя частка. У любым выпадку будзем яе пачынаць. І заўтра Long Dark будзем працягваць нашы вандроўкі па гэтым снежным свеце і выконваць задачкі гандляра. Мар'емка, дзякуй табе, што была са мной сёння. Дзякуй усім, хто сёння прыў. Падпісніку, дарэчы, так. Індзі-кот, велічэзны табе дзякуй. Вось. Спадзяюся, што на Ютубе таксама раздупліцца наш чатик і ўсё астатняе, каб пайшлі нейкія размовы, падпіскі і так далее. Тут штосьці апошнім часам Ютуб памёр. Такое адчуванне. Вось. Мы зараз пойдзем у рэйд. Далькі дайце паглядзець да каго. У нас ёсць Ралеф і у нас ёсць Ралеф. Халера, да каго ісці? Вядома, што толькі да Ралефа. Добра, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі надоўга не развітваемся, пабачымся ўжо заўтра. Вам добрага настрою ў сераду. Сёння палова тыдня пайшла ў меншую палову, назовем гэта так, хай будзе.
па-старэчаму. Усё, усім пакуль. Усіх абняў, прыціснуў, на месца паставіў.